Вы слухаеце трансусветнае радыё. У гэтыя святочныя дні мы запрашаем вас у павучальны мір Бібліі. Разам з евангелістам Лукой мы пазнаёмімся з нараджэннем, жыццём і служэннем Ісуса Хрыста. Яго гісторыя – гэта гісторыя надзеі, гісторыя аптымізму, гісторыя святла. Няхай нашы вочы будуць расплюшчаныя, а вушы настроеныя на нябесную хвалю. Тады рэха слоў і спраў Хрыста будзе гучаць і ў нашым сэрцы. Павучальнага ўсім падарожжа. Ісус падкрэсліў гэтую прыпавесць іншым прыкладам, узятым з кожнадзённага жыцця Галілеі. Ніхто, запаліўшы свечку, не хавае яе, не ставіць пад ложак, але ставіць на падсвечнік, каб бачылі святло тыя, хто ўваходзіць. Бо няма нічога таемнага, што не выявілася б. Ні ўкрытага, што не сталася б вядомым і не выйшла наверх. Вядзі нас, настаўнік! Глядзеце ж, як вы слухаеце. Бо хто мае, таму дадзена будзе. А хто не мае, у таго адымецца і тое, што ён мяркуе, што мае. Аднаго дня Ісус са сваімі бліжэйшымі паслядоўнікамі селі ў човен, каб пераплысці на другі бераг невялікага, але часам небяспечнага галілейскага мора. Здаецца, шторм збіраецца. О, яшчэ які! Вычэрпвайце ваду! Шторм бушаваў, пагражаючы перавярнуць човен і выкінуць іх за борт. Ісус жа ў гэты час спаў. Настаўнік! Настаўнік! Ісус! Мы гінем! Хвалі заліваюць нас! Мы ўсе патонем! Ратуй! Ісус устаў і закрычаў ветру і хвалям, і сталася ціша. Мы выратаваныя! Дзе вера вашая? Калі мора супакоілася, Ісус і яго паслядоўнікі прыплылі ў старану Гадарынскую. Калі човен падышоў бліжэй да ўзбярэжжа, стаў бачны стромкі бераг. Удалечыні віднеўся гурт свіней. На беразе Ісус спаткаў чалавека, які хадзіў не адзеўшыся і меў дэманаў. Ён паваліўся на зямлю перад Ісусам. Ісус, сын Бога Ўсявышняга, што табе да мяне? Малю, не мучай мяне! Як імя твоё? Легіён, прашу, не загадывай нам ісці ў бездань. Дазволь нам увайсці ў свіней. Ісус дазволіў мноству дэманаў увайсці ў бліжэйшы гурт свіней. Яны ўвайшлі, і гурт кінуўся да кручы. Эй! Назад! Стойте! Стойте! Назад! Свінні кінуліся з кручы ў мора і патанулі, пакінуўшы разлаваных пастухоў ні з чым. Иди отсюль! Ты, заклинальник! Иди прочь! Иди отсюль далей! Иди прочь! А той, хто меў дэмана, ужо загарнуўся ў тканіну і сядзеў ля ног Ісуса, вызвалены ад дэманаў. Твар ягоны свяціўся пакоем. Я пайду за табой хоць куды, каб мне быць з табою. Вяртайся і раскажы, што Бог зрабіў дзеля цябе. І чалавек гэты зрабіў так, як загадаў яму Ісус. Дзе б ён не быў гадар, і ён зноў і зноў паўтараў гісторыю свайго вызвалення і як Ісус змяніў ягонае жыццё. У бурлівым горадзе Капернауме на беразе Галілейскага мора Ісус убачыў людзей, гатовых слухаць яго вучэнне пра царства Божае. Раптам з натоўпу выйшаў чалавек імем Яір. Ён быў начальнікам мясцовай сінагогі. Ён ідзе, вось ён, глядзі! Ісус! Ісус! Прашу цябе, выратуй маю дачку!
Пашкадуй яе! Ёй 12 год, яна памірае! Прашу, калі ласка, зайдзі да мяне! Прайшоўшы праз натоўп, Ісус пайшоў з ім да яго дому. Па дарозе туды да іх падышоў адзін з сяброў сям'і. Яир, послухай, дочка твоя померла. Не турбуй больше наставника. Ісус! Не бойся, толькі вер, і выратаваная будзе. Словы Ісуса супакоілі Яіра, і яны прадоўжылі свой шлях дадому. Ужо сабралася шмат плакальшчыкаў, якія ў роспачы білі сябе ў грудзі. Але калі яны ўвайшлі ў двор, Ісус адаслаў іх і дазволіў увайсці ў дом толькі Яіру, яго жонцы і 3 сваім блізкім паслядоўнікам – рыбакам Пётры, Якубу і Яну. Дзяўчынка ляжала на цыноўцы. Ісус схіліўся да яе, узяў за руку і сказаў: Не плачце. Яна не памерла, але спіць. Дзіця, устань. Дзяўчынка адкрыла вочы і села, зусім ачуняўшы. Яна устае. Моя дочка! Яна жила! Дайце ёй есці і нікому не кажыце пра тое, што сталася. Ісус працягваў свае вучэнне пра царства Божие, пакуль сонца не пачало сядаць за галілейскія ўзгоркі, але натоўп у некалькі тысяч чалавек не разыходзіўся. Настаўнік, адпусці народ, каб яны пайшлі ў навакольныя паселішчы і вёскі і здабылі яды, бо тут мы ў пустым месцы. Вы самі дайце ім есці. Мы маем толькі 5 хлябоў і 2 рыбіны. Ісус сказаў сваім паслядоўнікам рассадзіць іх радамі па 50. Затым ён узняў рукі на малітву. Багаслаўце Господа Бога нашага, які дараваў хлеб зямлі нашай дзеля славы сваёй. Ісус паламаў хлябы і рыбіны і напоўніў карабы сваіх вучняў, якія затым раздалі іх народу. Пяць тысячаў душ з дзецьмі і жанчынамі елі і насыціліся. Я... Это цуд. Не дам веры. Паслядоўнікі Ісуса абышлі рады людзей, збіраючы недаедкі. Усяго яны назбіралі 12 поўных карабоў. Аднаго дня Ісус, памаліўшыся ў адзіноце, прыйшоў да сваіх вучняў і задаў ім пытанне. За каго лічыць мяне народ? За ўсіх даў адказ Пётра. Лічыць сябе за Яна Хрысціцеля, а іншы лічыць за Іллю. Некаторыя ж кажуць, што адзін са старадаўніх прарокаў уваскрос і прыйшоў на зямлю. Ну а вы? За каго лічыце мяне? За Хрыста Божага. Нікому пра тое не кажэце. Сын чалавечы мусіць многа выцерпець і быць адрынутым і забітым. І на 3-й дзень уваскрэснуць. Ісус прадказаў сваю ўласную смерць на драўляным крыжы. Ён таксама абяцаў, што паўстане з мёртвых на 3-й дзень, але паслядоўнікі яго не зразумелі. Хто-небудзь пойдзе за мною? Я пойду за тобой, Господи. Але перш дазволь мне развітацца з хатнімі маімі. Хто паклаў руку на плуг і азіраецца назад, непрыдатны для царства Божага. Калі хто хоча ісці за мною, адрачыся ад сябе. Вазьмі крыж свой і ідзі за мною. Бо хто хоча душу захаваць, той страціць яе. А хто страціць душу сваю дзеля мяне, той захавае яе. Бо якая карысць чалавеку набыць увесь свет, але самога сябе загубіць? Цуд, які зрабіў Ісус, пацвердзіў яго слову пра тое, што ён на самой справе Сын Божы. Яго бліжэйшыя паслядоўнікі прызналі яго як месію, абранага Богам. Аднаго дня Ісус прывёў іх да падножжа гары Гермон.
У ахалодзе летняга вечара ён выбраў 3 бліжэйшых паслядоўнікаў Пётру, Якуба і Яна, каб пайсці на гару памаліцца. О, які пад'ём! Я выбіўся з моцы. Я таксама. Я так стаміўся. Яго паслядоўнікі заснулі. Калі пачаў Ісус маліцца, твар ягоны засвяціўся як сонца, а вопратка яго сталася белая, блішчастая. Пётра, што тут робіцца? Спячыя вучні абудзіліся і ўбачылі 2 прарокаў з мінулых часоў, Майсея і Іллю, якія размаўлялі з Ісусам. Ты здзейсніш Богом наканаванае и примешь смерть у Иерусалиме. І калі прарокі адыходзілі, сказаў Пётра: Настаўнік, як добра нам тут. Зробім 3 шатры. Адзін для цябе, адзін для Майсея і адзін для Іллі. Затым вялікая светлая хмара агарнула гару. Напалоханыя паслядоўнікі Ісуса пачулі голас з хмары: «Гэты ёсць сын мой улюбёны, яго слухайце». Калі гэтае незвычайнае відовішча знікла, Ісус з Пётрам, Якубам і Янам вярнуліся да астатніх паслядоўнікаў. Вакол аднаго юнака, апанаванага злым духам, сабраўся натоўп. Ён ідзе, вось ён, глядзі! Настаўнік, молю тебе, зірні на майго сына. Калі ласка, памажы. Ён адзін у мяне. Я прасіў вучняў тваіх памагчы. І яны не змаглі. О, род няверны і распусны! Дакуль буду з вами і будуць цярпець вас. Прывядзі сюды сына. У гэты ж час злы дух кінуў юнака на зямлю і затрос. Ісус загадаў злому духу выйсці. Юнак адразу ж аздаравіўся. Які чысты зрабіўся твар. Гэта цуд. Ісус часта адыходзіў адзін памаліцца. Аднаго дня яго паслядоўнікі наблізіліся да яго з важнаю просьбай. Боже, навучы нас маліцца, як Ян вучыў сваіх. Калі моліцеся, кажэце: Ойче наш, што ў нябёсах, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё. Няхай будзе воля Твая як на небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння і даруй нам правіны нашыя, як і мы даруем вінаваўцам нашым. І не ўвядзі нас у спакусу, але захавай нас ад ліхога. Вандруючы са сваімі паслядоўнікамі з места ў места, Ісус часта спыняўся, каб даць ім іншыя ўзоры малітвы важныя для іх. Прасіце, і дасца вам. Шукайце і знойдзеце. Стукайцеся, і будзе адчынена вам. Бо кожны, хто просіць, атрымлівае, і хто шукае, знаходзіць, і хто стукаецца, таму адчыняць. Што гэта значыць? Які з вас бацька, калі сын папросіць у яго хлеба, дасць яму камень? Ці змяю замест рыбы? Калі вы умееце добрыя падарункі даваць вашым дзецям, тым больш бацька нябесны дасць Духа Святога тым, хто просіць у яго. Калі ласка, накіроўвайце свае лісты на